Проста пра навуку. Вітаю слухачоў канала Культура. З вами проект «Проста пра навуку». Ля мікрафона Алексей Гулевич. Адкажыце, калі ласка, на пытанне. Што такое малачай ці малочнік? А што маецца на ўвазе пад назвай пухоўка ці дзьмухавец? Невялікая падказка. Расліна, якая з'яўляецца вясной, толькі называецца ў розных рэгіёнах і нават мястэчках Беларусі па-рознаму. На самай справе, гэта ўсім знаёмая расліна сямейства складанакветкавых са сцяблом з малочным сокам, жоўтымі кветкамі і пушыстым семем, якое разносіцца ветрам – адуванчык. Так яго называюць у большасці рэгіёнаў краіны. А вось на тэрыторыі Гродзенскай ці Брэсцкай вобласці – малачаем. І такіх слоў з адзіным значэннем у народных гаворках па тэрыторыі краіны тысячы. Як ва ўсім разабрацца і не выглядаць чужаземцам, узносеных з жыхарамі якога-небудзь мястэчка падчас падарожжаў па краіне? Безумоўна, патрэбны дапаможнік. І ён ёсць, дзякуючы намаганням навукоўцаў Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа, Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Пазалетась у выдавецтве «Беларуская навука» убачыла свет кніга «Лексічны атлас беларускіх народных гаворак», аналітычныя і даведачна-інфармацыйныя матэрыялы. Цяпер ён ёсць і ў электронным выглядзе. Працу падрыхтавала загадчык аддзела дыялекталогіі і лінгва-геаграфіі Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа Вераніка Курцова. Гэты праект – сапраўдны векавечны помнік для культуры і гісторыі беларускага народа. Ён ніколі не паўторыцца, сцвярджае Вераніка Мікалаевна. Для таго, каб стварыць атлас цэласна на тэрыторыі рэспублікі, дзе адразу ты ўсё бачыш пра слова, паняцьна, у першую чаргу, то, канешне, і шмат часу патрэбна было, і, канешне, капітальная праца людзей, якія займаліся ёю. Так вось, у 1969 годзе пачынаецца стварэнне самага важнага для атласа метадычнага інструмента. Гэта апытальнік. Быў складзены такі апытальнік, вельмі аб'ёмны. У яго складзе 3972 пытання. Калі пачалі першыя вопыты апытвання, убачылі, не пацягнем. Лепей проста змяніць колькасць пытанняў, каб зрабіць такі аб'ёмны, але крышачку меншым атлас, зручны для апытвання. І ў сувязі з гэтым зменшылі колькасць пытанняў, пазначылі ў апытанніку лічбачку А, паставілі, сказалі індекс такі спецыяльны, што будзем апытваць спачатку толькі тое, што звязана з лічбавым індексам. І ў выніку атрымалася гэта прыкладна 1700 пытанняў. І вось гэта колькасць картаў. Толькі карт атрымалася на адну больш. У пяцітомным атласе 1791 карта. І плюс 24 комплекты матэрыялаў. Гэта проста капітальная праца. А ўзнікае пытанне, а слоў там хоць колькі? Я ў свой час рыхтавала кнігу пра гісторыю гэтага атласа і, канешне, зрабіла самае галоўнае, як і кожны зацікаўлены, лічыла, дык колькі слоў. Камп'ютар, канешне, лічыў. Так вось, звыш 26 тысяч адзінак. Гэта ў гэтым толькі атласе. Капітальны аб'ём інфармацыі. І каб пажыццёва гэта інфармацыя засталася ў гісторыі, то зараз зроблена намі наступная праца. Зроблена электронная версія гэта атласа. Гэта не PDF, калі ты дастаеш любую карту, гартаеш і бачыш, што там напісана. А ты менавіта на падставе ўсіх слоў, знакавых для гэтай карты, націскаеш кнопачку, задаеш слова і адразу бачыш, дзе, у якім раёне гэта слова ўжываецца, акрамя таго, дзе яшчэ гэта слова сустракаецца на картах. Таксама іншыя функцыі закладзены ў гэтую базу электронную, таму я мяркую, што аднойчы яна з'явіцца, і все зацікаўлены будуць гартаць не проста карты атласа, а бачыць, як мы кажам, карту, а таксама інфармацыю, якая уключана на гэтую карту. Добра, вось адразу некалькі пытанняў. Па-першае, колькі часу заняло стварэнне першага лексічнага атласу? І ўвогуле, колькі даследчыкаў, якія арганізацыі працавалі на гэта? Зараз раскажу. Так вось,
1969 год, як я сказала, пачынаецца стварэнне інструкцыі апытальніка. У 71 годзе гэты апытальнік выходзіць. Так, пачынаецца палявая праца. Колькі зрабілі выездаў, каб вы ведалі. Было зроблена для таго, каб скласці вось гэтую 1790 карту звыш 200 выездаў, экспедыцый. Працавалі не проста толькі, вось, скажем, інстытут мовазнаўства, пераважна аддзел дыялекталогіі і лінгвагеаграфіі, а таксама былі далучаны інстытуты і універсітэты, якія ёсць у нашай рэспубліцы. Але нагадаю, што у атласе спачатку было вырашылі населеныя пункты, дзе збірацца матэрыял 120, а ў выніку гэта вылілася ў 149 населеных пунктаў у атласе. Толькі супрацоўнікі нашага аддзела абследавалі 95 населеных пунктаў. Гэта капітальны аб'ём работы. Реально пачалося адразу, як быў гатовы апытальнік, так? І гэта абследаванне працягвалася фактычна 5 гадоў. Узнікае пытанне, а чаму раптам захапіліся? Як узнікла ідэя? Ідэй тут некалькі было. Першае, стварылі ў 1963 годзе дыялекталагічны атлас беларускай мовы. Лінгвістычных, лексічных карт там было досыць мала. Уявіце, як там размеркавана вся сістэма, вся лексіка гаворка беларускай мовы, канешне, было немагчыма. І таму вырашылі, нам патрэбна капітальная праца, менавіта пра слова. І вырашылі, спачатку зробім зводны слоўнік, а потым ужо атлас. Але гісторыя яна такая адметная, і вось. Чаму атрымалася, што атлас стаў прыярытэтам, а не зводны слоўнік беларускіх народных гаворак. Рэч у наступным, што ў 60-е гады пачалося стварэнне агульнаславянскага лінгвістычнага атласа. Так? І вось, каб яго стварыць, трэба, каб усе нацыянальныя рэспублікі удзельнічана ў гэтым працэсе. Беларусы далучыліся, пачалі збіраць матэрыял для Алаі. Зразумела, слухай, можна убіць 2 зайцаў адным стрэлам. І збіраючы матэрыял для менавіта агульнаславянскага атласу, адначасова пачалі збіраць матэрыял для лексічнага атласа беларускіх народных гаворак. Сабралі, і пачалася апрацоўка матэрыялаў. Апрацаваць матэрыялы, гэта ж не проста взяў, нанёс і ўсё, так? А як гэта зрабіць? Таму што павінна быць вельмі канструктыўна, каб абсалютна любы чалавек, далёкі ад лінгвістыкі, адгарнуў, убачыў, о, слухай, гэта цікава, і гэта абсалютна рацыянальна. І таму была распрацавана канцэпцыя атласа. Гэта называецца тэарэтычная база. І займаўся гэтай канцэпцыяй асноўныя ідэі. Калі мы гартаем карты, бачым тут каментары і на карту, то гэта вся праца, якую зрабіў Александр Антонович Крывіцкі. Унікальны чалавек, унікальны дыялектолог. Калі была вось распрацавана структура карт, ужо дзесьці в 80-м году, па сутнасці, ўжо ўсё было зроблена. І так, 1969 год і 1980 год. Дастаткова вялікі прамежак часу, але рэальна праца працягвалася яшчэ далей. І было падрыхтавана літаральна ўсё для таго, каб працу здаць у друк. Першапачаткова у атлас было ўключана 2000 картаў, а потым пагарталі і сказалі, нешта можна змяніць, нешта можна ўдакладніць, інакш кажучы, крышачку змяніць канцэпцыю атласа, якая была распрацавана, таму што атлас мае вельмі такую выразную структуру размяшчэння матэрыялу. Ну, напрыклад, калі ты гартаеш першы том, гарнуў яго, і там напісана раслінны і жывёльны свет. Інакш кажучы, наваколле, у якім мы жывём. Адгарнуў другі том, там уже іншая назва. Трэці том – гэта чалавек, яго асаблівасці, ўсё, што звязана з чалавекам, і працоўнай дзейнасці, яго адносінамі да свету навакольна, да людзей і гэтак далей. Інакш кажучы, вось тое, што мы называем когнітыўнае бачанне гэтага свету і адлюстраванне яго условия. 4-й том – гэта побыт. І ёсць яшчэ 5-й том унікальны. Калі ўсе тамы, папярэднія 4 – гэта як называецца слово? Ну, напрыклад, у мяне ёсць паняцце такое, як вяснушкі на твары, так? І назвы, так? Ёсць такое паняцце, як дождж. І вось дажджу у нас, дарэчы, прысвечаны 3 карты. Спачатку проста быў дождж, потым дождж, які ідзе з перапынкамі, потым 4 атрымалася дождж, які ідзе без конца, так? Яшчэ адна карта, і потым проста тое, што называецца лівень, заліўны дождж. Это зусім не выпадкова, таму што колькасць назваў зашкальвае. Вам прывяду такую лічбу. Я аднойчы думаю, ну колькі тых ужо дажджу можа быць у Беларусі? І я здзівілася, што гэта колькасць некалькі десяткаў, ну, реально больш 60 назваў. Вы уяўляеце, які аб'ём інфармацыі. Праўда, такую колькасць назваў на одну карту ўжо не пакладзеш. А паколькі дажджы розныя, нічога не зробіш. То вось гэта паняцце дождж, оно распалася ажно на столькі карт. І гэта ўсё ўвасоблена на такіх картах. Так? І
адметнасцю тым, што калі усе папярэднія тамы, як гэта называецца па-навукому, такое вось паняцце, калі мы асвятляем, называецца анамасіялагічныя карты, гэта значыць намінатыўныя, так? А у 5 томе уключаны так званыя семантычныя карты. А што абазначае гэта слово? Дык вось, ведаем слово беларускае балота, што адлюстроўвае спецыфіку нашага рэльефа. Але ведаеце, у балота мае некалькі значэнняў. І зусім не толькі тое, куды ты можаш уваліцца і все, крычаць ратунку, зусім не тое. На самай справе значэнні абсалютна розныя. І гэта таксама змешчана на картах, і адпаведная карта таксама ёсць. Альбо мы маем праву Дуброва. Для нас ці то Дуброва, ці то Дубрава гэта, гэта дубовы лес. Аказваецца, калі мы паглядзім значэнне слова, то гэта не толькі дубовы лес. Таму я раю загарнуць у 5 том, і будзе відаць, што ж азначае слова Дуброва. Інакш кажучы, капітальны аб'ём інфармацыі, кожная карта гэта вельмі змястоўная інфармацыя. Вось, напрыклад, 1 том гэта раслінны і жывёльны свет. У нас ёсць такое усім вядомая жывёлінка кажан, так? Яшчэ сучасная наша назва гэта лятучая мыш. Але калі ты маеш нейкі досвед і пачынаеш аналізаваць гэтыя матэрыялы, змешчаныя на карце, ты здзіўляешся. Назваў таксама некалькі дзесяткаў гэта кажана, але ўражвае іншае. Чаму кажан? А кажан гэта перапоначка, так? А яна якая? Нагадвае скуру у гэтага звярка. І таму у аснове першая прыкмета гэта тое, што атрыбутыўна так званая, адметнасць, спецыфіку абазначае. А калі паглядзім іншыя назвы, мы выйдзем на вельмі познее, менавіта лятучая мыш. Лятучая мыш зусім не беларускае вынаходніцтва, а нямецкае. Гэта запазычанне. Разумееце, я сам вельмі люблю грыбы, і вось брэсцкая вобласць чырвонагаловік. Так. І калі я першы раз пачуў, гэта што? Падасінавік. Я з Віцебскай вобласці родам. Так у вас жа не падасінавік называецца. А як? У вас там некалькі назваў, адна з іх звязана з льдом. Краснагаловік. Такія назвы не рэдкасць, яны пашыраны, сталі нарматыўнымі. Але там у нас ёсць карта, таксама можна паглядзець. І там, канечне, унікальны матэрыял звязаны з гэтым падасінавікам. Дык падасінавік яшчэ паўбяды. Краснагаловік, чырвонагаловік, падасінавік, яшчэ некалькі назваў. Но калі вы паглядзіце тое, што называецца бабка пад бярозамі, сапраўды, пад бярозамі, там ужо поўнае багацце. Чаго толькі не ўбачылі нашы продкі, як яго называць. Яшчэ одно пытанне. Вось вы казалі электронную версію, так? Так. Бо зараз створана электронная версія. Чаму ўзнікла неабходнасць зрабіць гэтую электронную версію і хто ёй можа скарыстацца і як, дзе? Трэба адпавядаць, як кажуць, свайму часу, да? Мы жывём у зусім іншых умовах, калі ствараўся гэты атлас. Першы том атласа выйшаў у 1993 годзе, апошні том атласа у 1998 годзе. Так колькі дзесяткаў гадоў прайшло? Зразумела. І потым спачатку мы зрабілі, адсканавалі гэты атлас, і ён выкладзены на філолагі Бая. Гэта было ўжо больш чым 10 гадоў назад, так? Але мы разумелі, што для мяне, як даследчыка, мала ведаць карцінку, я хачу паглядзець, у якой сувязі знаходзіцца вось гэта імя, гэта назва з іншымі. Адпаведна, я павінна націснуць кнопачку і паглядзець на карце гэта. Можна вось у электронным свабодным доступе паглядзець ці не? Аказваецца, гэта можна. І таму ідэя, гэта было натуральна. Ну як можна жыць сёння і карыстацца досведам папярэдняга часу? Хто можа карыстацца? Зараз адказваю на пытанне. Карыстацца можа любы чалавек, які ведае хоць адно слова і хоча даведацца. Дык а ў мяне там як называецца? Я ж такога раёна. Дык у мяне ёсць гэтая назва ці не? На самай справе там у гэтую базу уведзены ўсе вёскі, дзе запісы зроблены, адпаведна ўсе раёны, і ты можаш задаць вось спалучаць функцыі, скажем, гэта слова, свой раён, і адпаведна у цябе выскача на экране тое, што называецца карта. Я мяркую, што з цягам часу, калі з'явяцца тэхнічныя умовы, гэта ў першую чаргу будзе змешчана у нас на сайце нашага цэнтра даследавання беларускай культуры. А карыстацца можа любы, паўтараюся. Моладзь стаіць усе ў сотовых тэлефонах і так далей. Гэты варыянт прадуманы. Это так, я націсну кнопачку і дастану тое слово, якое хочу
ноччу, інакш кажучи, ці додатки яны будуць уключаны ў гэта, і ты спакойна можаш карыстацца, сидячи ці то у метро, ці то яшчэ дзе-небудзь, але раптам, калі ўзнікла ідэя, ты загарэўся, калі ласка, націсні, адгарні і знайдзі тое, што цябе цікавіць. Атлас дае капітальную колькасць інфармацыі. Паверьце мне, калі ласка, зрабіць паўторна гэты атлас мы ніколі не зможам. Пра гісторыю стварэння і выкарыстання лексічнага атласа беларускіх народных гаворак распавяла загадчык аддзела дыялекталогіі і лінгвовай геаграфіі Інстытута мовазнаўства імя Якуба Коласа Вераніка Курцова. На гэтым пакуль усё. Слухайце праграму «Проста пра навуку» кожную сераду ў 8 гадзін 15 хвілін і нядзелю ў 13 гадзін 30 хвілін. Да сустрэчы!